Клімат Афрыкі. Афрыка – самы спякотны мацярык. Але чаму? Што ўплывае на клімат афрыканскага мацярыка? Ці адрозніваецца клімат розных частак Афрыкі? І чаму самая вялікая пустыня знаходзіцца не на экватары, а ў паўночнай частцы Афрыкі? Давайте разбірацца. Кліматаўтваральныя фактары, геаграфічная шырата, памеры і форма мацерыка. Найбольшы ўплыў на клімат Афрыкі аказвае яе месцазнаходжанне. Афрыка знаходзіцца на лініі экватара і абапал яе, таму на мацярык трапляе вялізная колькасць сонечнай энергіі. Большая частка Афрыкі размешчаная ў гарачым цеплавым поясе. Гэта значыць, што сярэднегадовая тэмпература ў Афрыцы вагаецца ад плюс 30 да плюс 20 градусаў. Большасць пустынь Афрыкі размешчаныя ў раёнах паўднёвага і паўночнага тропікаў. У Афрыцы няма звыклых для нас зім. Нават у самых аддаленых ад экватара раёнах на паўночным і паўднёвым ускрайках мацерыка тэмпература ўзімку не апускаецца ніжэй за плюс 12 градусаў. І толькі на вяршынях самых высокіх гор тэмпература можа знізіцца да 0 градусаў. Чым жа адрозніваюцца зіма і лета ў Афрыцы, калі не тэмпературай? Адрозненні ў сезонах, як і ў клімаце асобных абласцей, залежаць ад колькасці ападкаў і працягласці дажджоў. Дарэчы, раз ужо афрыканскі мацярык перасякае экватар, то паравіны года ў розных частках Афрыкі розныя. Калі на поўнач ад экватара зіма, то на поўдзень ад экватара лета. І наадварот. Таксама на фарміраванне клімату ўплываюць форма і плошча мацерыка. Вялікі памер мацерыка, значная прыўзнятасць яго над узроўнем мора, высокія берагі абмяжоўваюць уплыў акіянаў на клімат Афрыкі, замінаючы свабоднаму праходу вільготных паветраных мас з акіянаў. Больш шырокая частка Афрыкі знаходзіцца ў паўночным паўшар'і. Адпаведна, клімат паўночнай Афрыкі больш кантынентальны, чым клімат паўднёвай часткі мацерыка. Найбольшая колькасць ападкаў у Афрыцы выпадае ў цэнтральнай частцы мацерыка, дзе вельмі нізкі ціск. Там фарміруюцца узыходныя плыні паветра, якія ўтвараюць дажджавыя хмары. Там пануюць гарачыя і вільготныя экватарыяльныя паветраныя масы. Таму каля экватара выпадае штогод блізу 3000 мм ападкаў. А вось у тропіках колькасць ападкаў найменшая, усяго 200 мм за год. Гарачыя і сухія трапічныя масы пануюць на поўдні і поўначы Афрыкі у вобласці высокага ціску з сыходнымі плынямі паветра. У субэкватарыяльнай частцы Афрыкі пануюць пасаты, асабліва моцныя ўзімку. Паўночна-ўсходні пасат нараджаецца на Аравійскім паўвостраве. Ён пераносіць гарачае і сухое паветра з Еўразіі ў Афрыку. Гэта адна з галоўных прычын утварэння пустыні Сахара. Паўднёва-ўсходні пасат прыносіць вільготныя паветраныя масы, бо фарміруецца над Індыйскім акіянам. Улетку на змену пасатам у субэкватарыяльную частку Афрыкі прыходзяць вільготныя экватарыяльныя мусоны з моцнымі ападкамі. Паўночны і паўднёвы ўскрайкі афрыканскага мацерыка размешчаныя ў субтрапічных шыротах, адчуваюць уплыў умераных паветраных мас, якія прыносяцца заходнімі вятрамі. Раўнінны рэльеф Афрыкі спрыяе вольнаму перасоўванню кантынентальных паветраных мас. Горны рэльеф паўднёва-ўсходняй часткі Афрыкі не дазваляе вільготнаму паветру з Індыйскага акіяна праходзіць углыб кантынента. Таму большасць вільгаці застаецца на паўднёвым усходзе. А вось паўночны ўсход вельмі аддалены ад акіяна і блізкі да пустыннага Аравійскага паўвострава, таму тут, наадварот,
вельмі суха. На размеркаванне цеплыні і вільгаці ўплываюць таксама акіянічныя цячэнні, цёплыя і халодныя. Заходняе ўзбярэжжа Афрыкі з поўначы і поўдня абмываецца халоднымі цячэннямі канарскім і бенгельскім, а ўсходняе халодным самалійскім. Халодныя цячэнні зніжаюць тэмпературу паветра і колькасць ападкаў. Гэтак бенгельскае цячэнне спрычынілася да ўтварэння пустыні Наміб на заходнім узбярэжжы Афрыкі з надзвычай сухім кліматам. Пасаты, якія дзьмуць з акіянаў, астуджваюцца над халоднымі цячэннямі, таму на гарачую сушу яны прыносяць не дажджы, а росы і туманы. Цёплыя цячэнні гвінейскае і мазамбікскае змягчаюць клімат узбярэжжаў, спрыяюць выпадзенню вялікай колькасці ападкаў. Кліматычныя паясы і тыпы клімату. Афрыка размешчаная ў 7 кліматычных паясах. Пасярэдзіне афрыканскі мацярык перасякаецца экватарам, таму кліматычныя паясы паўтараюцца ў паўночным і паўднёвым паўшар'ях. Таму мы маем экватарыяльны, 2 субэкватарыяльныя, 2 трапічныя і 2 субтрапічныя паясы. Кожны з гэтых паясоў мае свае асаблівасці клімату. Экватарыяльны пояс спякотны і вільготны. Ён сфарміраваўся паблізу экватара і ахоплівае большую частку катлавіны Конга і ўзбярэжжа Гвінейскага заліва. На працягу года тут пануюць экватарыяльныя паветраныя масы. Яны фарміруюць экватарыяльны тып клімату. Тут заўсёднае лета, а дні як блізняты, кожны наступны паўтарае папярэдні. На працягу года пастаянна высокая тэмпература, плюс 26, плюс 28 градусаў. Зранку паверхня зямлі праграваецца, вада інтэнсіўна выпараецца, праз нізкі атмасферны ціск пара ўздымаецца ўгору і ўтварае хмары, а па абедзе кожны дзень хмары праліваюцца дажджамі, часцей за ўсё з навальніцамі. Задушлівая спёка і высокая вільготнасць паветра – вось што такое экватарыяльны клімат. У экватарыяльным поясе выпадае найбольшая на мацерыку колькасць ападкаў – да 2000 мм за год на раўнінах, да 3000 мм за год у гарах. Ля падэшвы вулкана Камерун зарэгістраваны абсалютны максімум ападкаў на афрыканскім кантыненце – 9655 мм за год. Схілы вулкана Камерун – гэта самае вільготнае месца ў Афрыцы. Звярніце ўвагу, што экватарыяльны пояс размешчаны не на ўсёй лініі экватара. Ва ўсходняй частцы экватара знаходзяцца высокія горы Рувензоры і ўсходняе афрыканскае пласкагор'е. Таму экватарыяльныя паветраныя масы не пранікаюць на ўсход афрыканскага кантынента. На поўдзень і поўнач ад экватарыяльнага пояса размешчаныя субэкватарыяльныя паясы, якія злучаюцца паміж сабой на ўсходзе. Паветраныя масы тут змяняюцца ў адпаведнасці з сезонамі года. Улетку пераважваюць вільготныя экватарыяльныя масы, а ўзімку сухія трапічныя. Таму лета тут вільготнае і гарачае, а зіма сухая і спякотная. Звярніце ўвагу, калі ў субэкватарыяльным поясе паўночнага паўшар'я суха і спякотна, то ў гэты самы час у субэкватарыяльным поясе паўднёвага паўшар'я надыходзіць вільготны сезон. Колькасць ападкаў тут меншая, чым у экватарыяльным поясе, ад 500 до 1500 мм за год. Сухі сезон цягнецца ад 2 до 9 месяцаў. Чым бліжэй да тропікаў, тым даўжэйшы сухі сезон. Самыя засушлівыя раёны – паўвостраў Самалі і вобласці на поўдзень ад Сахары. Сярэднямесячная тэмпература ў сухі спякотны сезон
трымаецца на ўзроўні плюс 30 градусаў, а ў адносна прахалодны вільготны сезон апускаецца да плюс 20 градусаў. Найбольшую плошчу ў Афрыцы займаюць трапічныя паясы. Менавіта трапічны клімат ярка праяўляецца ў Афрыцы. Трапічныя паясы размяшчаюцца наўкол тропікаў ад субэкватарыяльных паясоў да горных сістэм поўначы і поўдня. На працягу года тут надзвычай спякотна і суха. Менавіта ў трапічным поясе паўночнага паўшар'я размешчаная пустыня Сахара. Трапічны пояс, асабліва ў паўночным паўшар'і, вельмі выцягнуты ўздоўж шыраты, таму розныя мясціны атрымліваюць тут розную колькасць вільгаці. У выніку тут сфарміраваліся некалькі тыпаў клімату: пустынны, гаруа і вільготны. Трапічны пустынны тып клімату найспякотнейшы клімат на мацерыку. Ён характэрны для пустыні Калахары, цэнтральных і ўсходніх частак пустыні Сахара. Тут пануе сухое і гарачае трапічнае кантынентальнае паветра. Сярэдняя тэмпература самага цёплага месяца плюс 30-36 градусаў, а самага халоднага плюс 13-18 градусаў. У дзень паветра ў пустыні можа прагравацца да плюс 42 градусаў, а пясок і каменне да плюс 70 градусаў. Але ўначы ўсё хутка астывае. У выніку сутачныя ваганні тэмпературы могуць дасягаць 40 градусаў. Тут выпадае вельмі мала ападкаў, не больш за 250 мм за год. Асабліва суха ў Сахары, якая трапляе пад уплыў паўночна-ўсходніх пасатаў і халоднага канарскага цячэння. У паўднёвай Афрыцы, дзе трапічны пояс значна вузейшы, вільгаці выпадае болей, да 500 мм за год. Характэрнай рысай трапічных пустынь з'яўляюцца пыльныя і пясчаныя буры, а таксама мясцовыя вятры. Сярод іх вецер самум, што перакладаецца як дыханне смерці, гарачы і задушлівы, і сірока, гарачы і пыльны паўднёвы вецер з паўночнай Афрыкі. Клімат берагавых пустынь Гаруа характэрны для заходніх узбярэжжаў трапічных паясоў, для пустыні Наміб і заходніх ускрайкаў Сахары. Клімат Гаруа фарміруецца пад уплывам пасатных вятроў і халодных цячэнняў. Праз высокі атмасферны ціск тут утвараецца высокая вільготнасць і моцныя росы і туманы. Сярэднегадавая тэмпература плюс 15 плюс 20 градусаў. Слабыя дажджы выпадаюць вельмі нерэгулярна. Трапічны вільготны клімат характэрны для ўсходняга ўскрайку паўднёвага трапічнага пояса, для паўднёвага ўсходу Мадагаскара і для гор Дракенсберг. На фарміраванне гэтага тыпу клімату ўплываюць цёплае цячэнне, паўднёва-ўсходнія пасаты з Індыйскага акіяна, якія прыносяць моцныя ападкі і горны рэльеф. Асабліва шмат ападкаў выпадае ўлетку за кошт летняга мусону. Іх колькасць дасягае 2000 мм за год. Тэмпературы самага халоднага месяцу плюс 20, а самага цёплага плюс 26. Субтрапічныя паясы сфарміраваліся на крайніх поўначы і поўдні афрыканскага мацерыка. Тут таксама адрозніваюць некалькі тыпаў клімату: міжземнаморскі, кантынентальны і вільготны. На ўзбярэжжы міжземнага мора і крайнім паўднёвым захадзе мацерыка паўстаў міжземнаморскі тып клімату. Ён фарміруецца пад уплывам трапічных паветраных мас улетку і умераных узімку.
Міжземнаморскі клімат адрозніваецца гарачым сухім летам з тэмпературай да плюс 26, плюс 28 градусаў і вільготнай цёплай зімой з тэмпературамі да плюс 9, плюс 12 градусаў. Колькасць ападкаў да 1000 мм за год. Выпадаюць яны пераважна ўзімку. Улетку іх колькасць зусім нязначная. На паўднёва-ўсходнім ускрайку мацерыка пад уплывам вільготных паветраных мас з Індыйскага акіяну фарміруецца субтрапічны вільготны тып клімату. Колькасць ападкаў тут дасягае 1500 мм за год. Выпадаюць яны раўнамерна на працягу года. Субтрапічны кантынентальны клімат характэрны для міжгорных катлавін Атласскіх і Капскіх гор. Тут мала ападкаў і высокія тэмпературы. Запамінаем. Афрыка – самы спякотны мацярык нашай планеты. На фарміраванне клімата Афрыкі галоўным чынам паўплывала яе знаходжанне ў гарачым цеплавым поясе, а таксама ўздзеянне пасатаў з сухімі і вільготнымі паветранымі масамі, халоднымі і цёплымі цячэннямі і непасрэдна рэльеф мацерыка. Афрыканскі мацярык размешчаны ў 7 кліматычных паясах. Экватарыяльны тып клімату адрозніваецца празмерным увільгатненнем і высокімі тэмпературамі. Субэкватарыяльны пояс атрымлівае меншую колькасць ападкаў, але таксама вялікія тэмпературы. Найбольшую плошчу займае трапічны пояс. У яго межах вылучаюць 3 тыпы клімату – пустынны, гаруа і вільготны. У гэтым кліматычным поясе размешчаны знакамітыя афрыканскія пустыні Сахара і Калахары. Субтрапічны пояс самы невялікі, але таксама падзелены на 3 тыпу клімату – міжземнаморскі, вільготны і кантынентальны.